Лукашенко нядаўна правёў нараду аб вышэйшай адукацыі, частку якой прысвяціў свой альма-матэр – сельскагаспадарчай акадэміі ў Горках. А паколькі я таксама скончыў эту навучальную установу, то это нагода падрабязней спыніцца на той тэме. Хаця, зыходзячы з логікі Лукашэнкі, я там вучыцца быў не павінен. Чаму? Лукашенко думае, што вясковы чалавек і так мае ўсё ведаць. Навошта яму вывучаць раслінаводства і жывёлагадоўлю? Лукашенко тут не выключэнне. У вёсцы так і казалі. У добры поле гаўном, то не трэба і аграном. Таму не дзіва, што і у Лукашэнкі такое стаўленне да сельскагаспадарчай адукацыі. Я осознанно пришел на экономический факультет. Почему? Потому что я знал, что в сельском хозяйстве мне нужна будет экономика. Все остальное, растениеводство, животноводство и прочее, я там освою на практике, да я деревенский, я знаю, что такое доить корову, кормить и прочее, прочее. І іншае. Нечым это нагадвае тытулы расійскіх імператараў. Можа, і Лукашэнку такі ўжо час займець? Ён жа любіць пералічваць свае прафесіі. Ну, во-первых, я историк, настоящий историк. Я хотел быть журналистом. Я профессиональный футболист. Я экономический факультет заканчивал. Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я международником всегда был. Я, Дмитрий, пограничник. Таму тытул Лукашэнкі мог бы гучаць неяк так. Александр Лукашенко, самообвешчаны Беларусі правитель, коровы мілкі, а роўнай краіны Расеі даіцель, трактароў, машын, матацыклы ўсіх занос вадзіцель, змагароў прочих свядомых усмірыцель, ад усяго цывілізаванага свету адгарадзіцель, мазгі ўсім запудрыцель і прочее. А там у гэтых акадэміях яму самому спрабавалі запудрыць мазгі, але трасцы ў іх атрымалася. Но когда я попал на экономический факультет, я там чуть с ума не сошел. Спустя некоторое время, будучи историком, мне подсунули математику. Статистика на таком уровне, я президент сегодня, вспоминаю, то думаю, зачем это мне было? Я это все отсеивал, конечно, потому что я уже был человеком с 2 высшими образованиями. Я знал, что мне надо. Вядома ж, Лукашенко гісторык. Вось уже 30 як Беларусь уляпалася зіму такую гісторыю, што і ворагу не пажадаеш. А ўсё таму, што патрэбныя веды ён адсейваў, як верхняя рэшата ў арфе. Патлумачу, арфою называюць не толькі музычны інструмент, але і машыну ачышчаць збожжа. І верхняя рэшата прасеивае праз сябе збожжа, а пакідае на паверхні буйное смецце. Вось падобна і Лукашенко так адсейваў веды. А навошта яму была тая статыстыка? Ёсць для этого падначаленыя, якія намалююць патрэбныя лічбы. Ці то адсоткі на выбарах, ці то эканамічныя паказнікі развіцця. А хто не згодны ці не верыць, у турму. Там Лукашенко таксама працаваў, толькі чамусьці не любіць пра гэта згадваць. Хаця сам пасля і ператварыў краіну ў суцэльную турму. На нарадзе ў якасці прыкладу Лукашенко прывёў умоўную загадчыцу фермы. Маўляў, жанчына справу ведае, можа галоўным затэхнікам працаваць. Хоць калгасу, хоць цэлага раёну. Адукацыі толькі і не стае. Дакладней дыплома, ці як у народзе кажуць корачак. А ёй тут у навучальных карпусах збіраюцца мазгі сушыць. Вось чыноўнікі не могуць зразумець, якой адукацыі патрабуе ад іх Лукашенко. І складана быць не мусіць, і проста не трэба. Вось ягоны дыялог з рэктарам Беларускай сельскагаспадарчай акадэміі Віталём Великановым. Зачем мы подсовываем в зоотехнии ей такую программу, что она с ума сходит? Мы упрощаем уже, у нас такого... Нет, упрощаться не надо, но надо им предложить то, что им нужно. Дык якою мусіць быць адукацыя паводле Лукашэнкі? Тут і праўда з глузду можна з'ехаць. Але ўсё тут проста. Можна было б і адразу прадаваць дыпломы кандыдатам, як у маскоўскіх пераходах. Але трэба здаць галоўны іспыт. Экзамен на лаяльнасць уладзе і асабіста Лукашэнку. А на гэта патрэбны час. Таму і мае рацыю Лукашенка. Стаў у чаргу і чакай. Пройдзе час, атрымаеш жаданы дыплом. А да той пары ні кроку налево ці направо. Вось і ўся ідэалогія да адукацыі. Или стоит сегодня вопрос. Почему я жестко с вами разговариваю? У нас идет смена поколений. Вы понимаете? Вот все мы, сидящие здесь, мы уйдем. А кто придет за нами? Сможем ли мы спокойно жить потом там? Лукашенко меў на ўвазе пенсію, але не будзе яго спакойнага жыцця. Ні на пенсіі, ні ў турме, нават на тым свеце. Як і ў ягоных памагатых. А рана ці позна так будзе.
Дмитрий Лупач, Белсат.